Песні ранішняя. Ледзь узойдзе зараніца, цябе мора і зямліца, цябе хваліць усё жывое, пяе кожны сваім строем. Цябе хваліць усё жывое, пяе кожны сваім строем. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Гэтая святая імша будзе ахвяравана Пану Богу у інтэнцыі памерлага Зінкевіча Антона у 30 дзень пасля яго смерці. Просім міласэрнага Бога, каб адарыў святой памяці Антона жыццём вечным у Езусе Хрысце. Вечны адпачынак дай яму, Пане, а святло вечнае няхай яму свеціць, няхай адпачывае ў супакоі вечным. Амэн. Каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Пана Бога за нашы грахі і слабасці. Другая форма акту пакаяння: будзем маліцца на лацінскай мове. Miserere nostri Domine, quia peccavimus tibi, ostende nobis, Domine, misericordiam tuam, et salutare tuum da nobis. Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimittis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Christe, Kyrie eleison. Молімся. Божа, Ты адчыняеш брамы нябеснага валадарства для адроджаных з вады і Духа Святога. Умацуй у ласцы Тваіх верных, каб яны, ачышчаныя ад грахоў, дасягнулі абяцанай Табой радасці. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Выслухаем з вераю Слова Божае. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні Стэфан казаў народу, старэйшынам і кніжнікам: «Людзі з цвёрдым каркам, неабрэзаным сэрцам і вушамі, вы заўсёды спрацівіліся Святому Духу, як айцы вашы, так і вы. Каго з прарокаў не пераследавалі айцы вашы? І забілі тых, хто абвяшчаў прыйсце Справядлівага, здраднікамі і забойцамі, якога цяпер сталіся вы, якія атрымалі закон праз пасрэдніцтва анёлаў, але не захоўвалі яго». Калі яны слухалі гэта, запылалі гневам у сэрцах сваіх і скрыгаталі яны зубамі. Стэфан жа, напоўнены Духам Святым, паглядзеў на неба і ўбачыў славу Божую і Езуса, які стаяў праваруч Бога, і сказаў: «Вось бачу нябёсы раскрытыя і Сына Чалавечага, які стаіць праваруч Бога». Але яны, закрычаўшы моцным голасам, заткнулі вушы свае і кінуліся на яго ўсе разам, і, вывеўшы за горад, пачалі каменаваць. А сведкі паклалі адзежу сваю каля ног юнака, якога звалі Саул. І каменавалі Стэфана, які заклікаў і казаў: Пане Езу, прымі дух мой. І, упаўшы на калені, усклікнуў моцным голасам: Пане, не лічы ім граха гэтага. І, сказаўшы гэта, спачыў. А Саул быў згодны з ягоным забойствам. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. У рукі Твае, Пане, аддаю я дух мой. У рукі Твае, Пане, аддаю я дух мой. Будзь для мяне каменнай цвярдыняй, домам прыстанішча, каб уратаваць мяне. Бо Ты мая скала і мая цвярдыня, дзеля імя Твайго кіруй мною і вядзі мяне. У рукі Твае, Пане, аддаю я дух мой. У рукі Твае аддаю я дух мой. Ты мяне адкупіў, Пане Божа верны. Я спадзяюся на Пана, весялюся і радуюся міласэрнасці Тваёй. У рукі Твае, Пане, аддаю я дух мой. Няхай свеціць аблічча Тваё над слугою Тваім. Збаў мяне ў сваёй ласкавасці, над покрапам аблічча Свайго. Ты хаваеш іх ад змоў людскіх. У рукі Твае, Пане, аддаю я дух мой. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Я ёсць хлеб жыцця, кажа Пан. Хто да мяне прыходзіць, ніколі не будзе прагнуць. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час народ сказаў Езусу: «Які ж ты зробіш цуд, каб мы ўбачылі і паверылі Табе? Што ўчыніш? Айцы нашы елі ману ў пустыні, як напісана: „Хлеб з неба даў ім есці“». Езус адказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, не Майсей даў вам хлеб з неба, але Айцец мой дае вам сапраўдны хлеб з неба. Бо хлеб Божы ёсць той, які сыходзіць з неба і дае жыццё свету». Тады сказалі Яму: «Пане, давай нам заўсёды такі хлеб». Езус адказаў ім: «Я хлеб жыцця. Хто да мяне прыходзіць, не будзе галодны, і хто верыць у мяне, ніколі не будзе прагнуць». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Прысядзьце на хвілінку. Я хлеб жыцця. Хто да мяне прыходзіць, не будзе галодны, і хто верыць у мяне, ніколі не будзе прагнуць. Канешне ж, гаворка не ідзе у словах Хрыста пра гэты хлеб фізічны, бо зноў жа яшчэ некалькі дзён таму, тады, калі чыталася Евангелле аб размнажэнні хлеба, і тады, калі Хрыста хацелі абвясціць каралём, ён адыходзіць. Бо не пра гэта ішла гаворка. Ён пасля гаворыць, калі яго там знаходзіць, ён гаворыць: «Вы шукалі мяне, таму што хацелі, атрымалі гэты хлеб бясплатны». Не пра гэты хлеб фізічны ідзе гаворка. Я хлеб жыцця, гаворыць сёння Хрыстос. Гэты хлеб жыцця, вы гэтае небыццё галодным і небыццё прагнучым, гэта перадусім магчымасць атрымаць Божую мудрасць. Гэта магчымасць атрымаць Божую праўду, дакрануцца да Божай праўды. І тут, напэўна, вельмі важнымі з'яўляюцца гэтыя сведчання сённяшняе першае чытанне, сведчання святога Стэфана, альбо, калі казаць па-беларуску, так правільна, больш, напэўна, было правільна, Сцяпана. Сцяпана, які моліцца: «Пане, у Твае рукі аддаю я дух мой. Табе давяраю, на Табе будую сваю штодзённасць. Ты фундамент майго жыцця. У Твае рукі, Пане Езу, прымі дух мой. Гэта значыць, зрабі, каб маё сэрца належала толькі Табе. І гэта так сталася ў яго жыцці. Ён прыняў мучаніцтва. Дарагія, гэта мучаніцтва такое ціхае, мучаніцтва датычыць таксама, напэўна, кожнага з нас. Калі будзем трываць у веры, калі будзем давяраць Госпаду, не прайграем. Бо Ён хлеб жыцця, бо Ён дае сапраўднае жыццё. Узнясём да Яго нашы пакорныя просьбы і малітвы. Молімся за ўсіх людзей, адкупленых Езусам Хрыстом, каб яны заўсёды праслаўлялі Бога за Яго дабрадзейнасць і міласэрнасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святароў, місіянераў і катэхетаў, каб у імя Хрыста заклікалі людзей за навяртанне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за навукоўцаў і за творчую інтэлігенцыю, каб сваім талентам і працай служылі на карысць усім людзям. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, каб яны атрымалі радасць мёртвых паўстання ў вечнай хвале. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой Імшы, каб мы, часта спажываючы цела Хрыста, былі ўсё больш да Яго падобнымі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Памолімся за памерлага Зінкевіча Антона у 30-ы дзень яго смерці, каб міласэрны Бог адкрыў для яго брамы Валадарства Нябеснага. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай малітвы Твайго Касцёла і адары ўсё чалавецтва вераю і надзеяй на ўваскрасенне для вечнага жыцця. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Цяпер можна сесці, адбудзецца далей працэс святой Імшы. Падчас эўхарыстычнай малітвы мы сёння будзем ужываць наступную частку на лацінскай мове: «Святы, святы, святы». Паспрабуем памаліцца на мове Касцёла. Добра? То есть она тут даволі проста. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra, gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus, qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. І так памолімся. Цяпер будзе ахвяраванне дароў. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Праз таямніцу гэтай вады і віна дай нам, Божа, удзел у бостве Хрыста, які прыняў нашу чалавечую натуру. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою, тут у пакоры са скрухаю ў сэрцы, а наша ахвяра, якую сёння Табе складаем, няхай будзе Табе даспадобай. Зміцні, Пане, маю, і з граху майго ачысці мяне. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру Прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх, на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Пане наш Божа, прымі, просім, дары святкуючага Касцёла, якому Ты падараваў вялікую велікодную радасць, і просім, прывядзі яго да вечнага шчасця ў небе, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану, Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Бо Ён няспынна ахвяруе сябе за нас і заступаецца за нас перад Табою, як наш вечны абаронца. Ён, адзін раз прынесены ў ахвяру, ужо больш не памірае, але пасля смерці крыжовай жыве вечна. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі узносіць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Dei, Domini, Hosanna in excelsis. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага, Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю Таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным Целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю няспынную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету спакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам, Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Памятай пра слугу Твайго, Антона, якога Ты 30 дзён таму паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь яму, які праз хрост стаў падобным у смерці да Твайго Сына, таксама ўдзельнічаць у Яго ўваскрасенні, калі Хрыстус уваскрасіць целы памерлых з праху зямнога, і наша смяротнае цела прыпадобніць да свайго хвалебнага цела. Нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Калі вытрэш усе слёзы з вачэй нашых, бо ўбачыўшы Цябе, Бога нашага, такім, які Ты ёсць, праз усе вякі будзем падобнымі да Цябе і будзем хваліць Цябе бясконца. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адоўваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам», просім. Не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак спакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, Каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Помолімся малітвай праслаўлення. Хай будзе Бог праслаўлены, Хай будзе Бог праслаўлены, хай славіцца імя Яго святое, Хай славіцца імя Яго святое. хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны. Хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны. Хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, Хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, хай будзе праслаўлена Найсвяцейшае Сэрца Езуса, Хай будзе праслаўлена Найсвяцейшае Сэрца Езуса. хай будзе праслаўлена Найдаражэйшая Кроў Езуса, Хай будзе праслаўлена Найдаражэйшая Кроў Езуса. хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у Найсвяцейшым Сакрамэнце, Хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у Найсвяцейшым Сакрамэнце, хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, Хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, Хай будзе ўшанавана Найсвяцейшая Панна Марыя. Хай будзе ўшанавана Найсвяцейшая Панна Марыя. Хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце. Хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце. Хай будзе ўшанавана поўнае хвалы яе ўнебаўзяцце. Хай будзе ўшанавана поўнае хвалы яе ўнебаўзяцце. Хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці. Хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці. Хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік. Хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік. Хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Амэн. Устанем. Молімся. Пане наш Божа, глянь ласкава на Твой народ, які Ты аднавіў сакрамэнтамі вечнага жыцця, і прывядзі яго да хвалебнага ўваскрашэння. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Вялікі дзякуй за супольныя малітвы. Заўтра серада, дзень, калі мы асаблівым чынам просім заступніцтва да Маці Божай у Бялыніцкай іконе, нашай апякункі, нашай парафіі. Молімся за ўсіх ахвярадаўцаў, дабрачынцаў нашай супольнасці. Святая Імша ў 18 гадзін. Прымем з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Памолімся за ўсіх нашых памерлых. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Папросім заступніцтва Маці Божай, нумар 36.